Па меры дзяржаўнай матэрыяльнай дапамогі, пашырэння магчымасцяў датэрміновага выкарыстання сямейнага капіталу, працягласць адпачынку па догляду за дзецьмі, жыллёвае будаўніцтва, працоўныя зносіны і падаткавыя льготы. Гэты і многія іншыя пытанні ўздымаліся падчас дыялогавай пляцоўкі, у якой узяла ўдзел міністр працы і сацыяльнай абароны Беларусі Ірына Касцевіч. На сустрэчы прысутнічалі шматдзетныя бацькі з Баранавічаў і Баранавіцкага раёна, а таксама прадстаўнікі мясцовай выканаўчай улады, дэпутацкага корпуса и работники социальной сферы. Мэта таких сустрэч абмеркаваць непасрэдна з тымі, для каго прызначаная дзяржаўная падтрымка, што іх хвалюе, што трэба дапрацаваць у заканадаўстве, як яны ставяцца да анансуемых змяненняў сацыяльнай сферы. Государство оказывает большую материальную помощь многодетным семьям. В школе дети получают бесплатное питание, оплата учебников 50%, в детском саду тоже 50% оплата. Это очень помогает. Я много лет в декретном, потому что у меня 5 детей. И будет ли учитываться вот этот период нахождения в декретном отпуске до достижения ребенка 3 лет при начислении пенсии? Я получила ответ, да, что 12 лет это будет учитываться. Задавалось много вопросов, касающихся материнского капитала, новых введений в правовых для матерей, которые воспитывают деток. Меня волновал вопрос по поводу декретного отпуска, будет ли он сокращен. Выяснилось, что на данный момент это еще обсуждается, то есть это еще не точно. Когда уже будут готовы детские садики специализированные, тогда, возможно, этот вопрос уже будет подписан. Но пока все остается так же. 3 года. Па словах Ірына Касцевіч, сёння шмат увагі надаецца павышэнню дэмаграфічнага ўзроўню ў краіне. Адсюль усе прымаемыя меры для падтрымкі шматдзетных бацькоў. Семейный капитал – это наша супермера. Мы всегда гордимся ей, всегда пытаемся донести, как она действительно отреагировала, эта супермера, на рост рождаемости. В 2015 году стартанул семейный капитал, и когда мы посмотрели за 5 лет его работы, то количество семей приросло на 40%, многодетных семей. И сегодня мы с гордостью говорим, что у нас в стране 112 тысяч многодетных семей. Лидер, конечно же, это Брестский регион. У наступнай пяцігодцы, па словах міністра, плануецца ў кожным абласным цэнтры адкрыць сацыяльныя цэнтры па аказанні паслуг сем'ям з дзецьмі, асабліва малодшага ўзросту. Да гэтага будуць прыцягваць і прыватны бізнес. Будзе пашыраны пералік бясплатных паслуг для сем'яў, дзе выхоўваецца дзіця-інвалід. Ужо ў 2021 годзе ў краіне збіраюцца пабудаваць 90 новых дашкольных устаноў. Усё гэта дазволіць у будучым прайсці да магчымага скарачэння адпачынку па догляду за дзецьмі ад 3 до 2 гадоў. Ужо ў бліжэйшы час у працоўны кодэкс будуць унесены змяненні наконт дадатковага выхаднога дня для шматдзетных сем'яў. Сохранив вот эту льготу, которая есть сегодня, один свободный день, может быть, какой-то маме, какой-то семье не надо этот свободный день, а надо 1 час ежедневно для того, чтобы отвезти ребенка в спортивную секцию, для того, чтобы сходить в поликлинику и решить какой-то другой семейный вопрос. Поэтому вот как альтернатива того, что есть, предлагается на выбор семьям еще и сокращенный на час рабочий день. Мы активно в текущей 5-летке планируем развивать такая современная, на мой взгляд, концепция компании, дружественная родителям. Это очень важно, чтобы в организациях, где работает мама, либо работает папа, неважно кто, но имелся социальный пакет, направленный на ряд социальных мер поддержки именно работников, у которых есть родительские обязанности. Пакуль гэта была толькі другая дыялогавая пляцоўка на тэму развіццё дзяржаўнай падтрымкі сем'яў з дзецьмі ў Рэспубліцы Беларусь. Першая прайшла ў Смалявічах. У бліжэйшым часе такія ж сустрэчы пройдуць і ў іншых рэгіёнах краіны, пасля чаго будуць падведзены іх вынікі. Алена Ракуць, Юлія Селюк, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».